Добрый дзень, маё імя Крына Вольга, мне 26 гадоў. Я нарадзілася і жыву ў горадзе Барысаве. Скончыла інстытут сучасных ведаў імя Александра Михайловича Шырокага. Па спецыяльнасці культуролаг-менеджер. Працую ў дзяржаўнай установе адукацыі сярэдняй школе нумар 20 горада Барысава на пасады педагог-арганізатар. Там я раскрываю таленты дзяцей і свае здольнасці. Моя праца прыносіць мне вялікае задавальненне, бо я ўздамадзейнічаю з падрастаючым пакаленнем, дапамагаю дзецям прымаць удзел у розных праектах для далейшага іх творчага развіцця. Атрымаючы пры гэтым жывыя эмоцыі, вялікі вопыт і новыя знаёмствы. Прынимаю удзел у абласных і рэспубліканскіх конкурсах і фестывалях. У вольны ад працы час я люблю займацца актыўным адпачынкам, таксама захапляюся фотаздымкай. У прафесійнай дзейнасці чалавек адказны. Я не баюся цяжкасцей, стаўлю перад сабой мэты і імкнуся ісці да іх не за кошт некага, а за кошт сваіх сіл. Умею планаваць і арганізоўваць свой час. Пунктуальная, добра адукаваная. Грамотно выказываю свае думкі, адэкватна рэагірую на крытыку. Не люблю людзей, не здольных думаць аб'ектыўна. З такімі людзьмі вельмі цяжка працаваць. Я даволі кантактны чалавек, здольны знайсці агульную тэму практычна з кожным чалавекам. Даволі прынцыповая, ніколі не пераступаю праз свае маральныя прынцыпы. Унутры я вельмі эмацыянальны, адкрыты чалавек. Харызматычная, самай галоўнай сваёй якасцю лічу тое, што я заўсёды даводжу начатую справу да канца і ўмею схіліць да сабе субяседніка. Дзякуй